Мінск 100 гадоў таму. Банкіры, буйныя гандляры, фабрыканты. Мінскія прадпрымальнікі паходзілі з розных пластоў насельніцтва. Так фабрыкант Тасіман пачынаў наборшчыкам у губернскай друкарні, а праз 15 гадоў адкрыў уласную. Са 185 буйных гандляроў Мінска толькі двое былі ў мінулым сялянамі. Уладальнік альбуміна-кішэчнага завода пры мінскай бойні Бамдас, уласнік мазаічнай фабрыкі Перац і уладальнік фабрыкі туалетнага мыла Данішэўскі пачыналі рамеснікамі. Інтэнсіўнае эканамічнае развіццё горада наклала свой істотны адбітак на тутэйшых памешчыкаў, у асобе якіх часам з поспехам сумяшчаліся і банкіры, і гандляры, і заводчыкі. Так, памешчык Лапо уваходзіў у склад праўлення Мінскага камерцыйнага банка і адначасова з'яўляўся дырэктарам-распарадчыкам мінскай суполкі вінакураных заводаў, што займалася збытам спірту па манапольных цэнах. І ўсё ж большасць прадпрымальнікаў былі з купцоў. Зыходная канцэнтрацыя грашовых сродкаў у руках мінскіх багацеяў ажыццяўлялася за кошт віхлярства. Ліхвяры трымалі ў руках усю дробную вытворчасць і дробны гандаль, беручы запазыку да 60% гадавых. Пад сціплай шыльдай даведачная кантора Когеля у Мінску ў 1890-е гады маскіравалася дзейнасць буйнейшага ў Беларусі ліхвяра, які шырока гандляваў грашыма. Ён, у прыватнасці, даваў на будаўніцтва пад працэнт сродкі жыхарам Барысава, спляжанага агнём у 1892 годзе. Залогавым забеспячэннем пазыкі з'яўляліся зямельныя пляцы пазычальнікаў, і калі апошнія разараліся, часам і не без дапамогі Когеля, то іх нерухомасць пераходзіла да ліхвяра. З развіццём таварна-грашовых адносін ліхвяры распачалі ўлік вексельных пазыковых абавязацельстваў і сталі называць сябе дысканцёрамі. У горадзе адна за другой адкрываліся банкірскія канторы. Грашова-фінансавыя аперацыі звычайна спалучаліся з вельмі выгадным лясным гандлем. Гэтыя заняткі былі ўзаемадапаўняльнымі. У Мінску жылі ўсе буйнейшыя лесапрамыслоўцы Беларусі. Сярод іх вылучаўся Берка Суцін, што казачна разбагацеў на спекуляцыях вакол продажу лясоў і зямель княгіні Гаганловая. Атрыманы прыбытак гандляры лесам пазычалі пад высокія адсоткі, укладалі ў будаўніцтва даходных дамоў, гасцініц ці трацілі на набыццё зямельнай уласнасці. Іх капіталы жывілі і прамысловую вытворчасць, асабліва пасля крызісу ў лясным гандлі ў пачатку 20-го стагоддзя. Тады ж паскорылася фарміраванне фінансавай алігархіі. Буйны капітал усё больш падначальваў сабе гандаль і прамысловасць, што добра бачна на прыкладзе дзейнасці некаторых мінскіх прадпрымальнікаў. Упраўляючы мінскага аддзялення Пецярбургска-Азоўскага банка Гальперын у 1898 годзе выступіў заснавальнікам акцыянернага аб'яднання запалкавай фабрыкі Маланка ў Мазыры. На той час ён, выпускнік Пецярбургскага універсітэта, меў пэўны наяўны капітал і валодаў землямі ў межах горада. Акрамя таго, за банкаўскую службу яму плацілі 6000 рублёў у год. Пазней Гальперын стаў яшчэ арганізатарам лесапрамысловай фірмы. Абапіраючыся на асабістыя і сваяцкія сувязі, карыстаўся крэдытам на памяркованых умовах, з поспехам гандляваў. Але, як гэта часта здараецца ў свеце бізнесу, у 1812 годзе разарыўся. Упраўляючы мінскага аддзялення паўночнага банка Кацель у 1906 годзе з'яўляўся членам мінскай лясной біржы і вёў кампанію па згуртаванні мясцовых самалакураных заводчыкаў у манапалістычнае аб'яднанне. Сярод мінскіх фінансістаў карыстаўся вядомасцю купец Хайм Лур'е. Ён трымаў банкірскую кантору, уваходзіў у склад праўлення Мінскага камерцыйнага банка, меў манапольнае права на гандаль галёшамі і гумавымі вырабамі пецярбургскага манапалістычнага аб'яднання «Трохвугольнік». Пасля смерці буйнога дзеляка яго нашчадкі набылі такое багацце, што змаглі перанесці сваю камерцыйную дзейнасць з Мінска ў сталіцу Расійскай імперыі. Наступная прыкметная постаць у фінансавым свеце горада – Адам Ельскі. Славутыя продкі і сваякі якога зрабілі шмат дзеля захавання і развіцця беларускай нацыянальнай культуры. У Мінску Ельскага ведалі перш за ўсё як значнага дамаўладальніка і агента Віленскага зямельнага банка.
Ён з'яўляўся таксама членам уліковага камітэта мінскага аддзялення дзяржаўнага банка ад землеўласнікаў. Шлях таленавітага фінансіста да багацця быў, вядома, складаным, але бясспрэчна, свой мільён ён нажыў не без стараннай самаахвярнай працы. Мясцовыя фабрыканты па прыбытках, памерах і маштабах аперацый не маглі спаборнічаць з тутэйшымі банкірамі ці лесагандлярамі, але ж іх капіталы раслі. Прамысловец Дворжас у канцы 19 стагоддзя быў чалавекам даволі заможным. Акрамя наяўных сродкаў, ён меў у Мінску ладны каменны дом коштам у 70 000 рублёў і валодаў друкарняй. У 1898 годзе разам з іншымі прадпрымальнікамі стаў заснавальнікам акцыянернага таварыства запалкавай фабрыкі «Маланка». Умовы жорсткай канкурэнцыі прымушалі ўладальнікаў прамысловых прадпрыемстваў літаральна ва ўсім быць дбайнымі і руплівымі, эканоміць кожную капейку. Старажыл Мінска Рудавіцкі, які некалі працаваў на шчаціннай фабрыкі Ратнера ў раёне нізкага рынка, расказваў, што гаспадар не дазваляў рабочым з вытворчага памяшкання спускацца ў фартухах у туалет на першы паверх, бо прыліплая да фартухаў шчаціна магла згубіцца на лесвічных прыступках. Калі фабрыкант знаходзіў там асобныя варсінкі, ведаў, што нехта парушае яго забарону. З недысцыплінаваных спаганяліся штрафы. Здаралася нават, Ратнер сам са злосцю збіраючы варсінкі поўзаў па лесвіцы, а пасля трос імі перад тварамі збянтэжаных рабочых. Тыповым прадстаўніком прамысловых колаў Мінска з'яўляўся Аўгуст Імрад, асабісты ганаровы грамадзянін родам з Варшавы. Пасля камерцыйнага вучылішча ён прыехаў у Мінск, дзе адкрыў адзін з першых у горадзе гарбарных заводаў, абсталяваны навейшай па тым часе тэхнікай. У лік буйных прамыслоўцаў выбіўся праз уласную ашчаднасць і працавітасць. Аднак на шляху да запаведнай мэты не грэбваў і зусім іншымі сродкамі. Займаючы пасаду мінскага рамесніцкага старшыні, Імрад растраціў грамадскія грошы і прыцягваўся да судовай адказнасці, але справу тады атрымалася замяць. У пачатку 20-го стагоддзя заводаўладальнік Імрад усё больш і больш уцягваўся ў фінансавыя справы, стаў дырэктарам гарадскога пазыковага і выступіў заснавальнікам пазыкова-ашчаднага таварыстваў. Выбіраўся гласным гарадской думы. Калі вам адгукаецца тое, што мы робім, і вы хочаце бачыць больш такога кантэнту, калі ласка, падтрымайце нас. Гэта можна зрабіць праз платную падпіску на Patreon ці разавым данатам на Buy Me a Coffee. Спасылкі будуць у апісанні. Ваша падтрымка – гэта нашае натхненне і магчымасць ствараць больш якасны кантэнт, прысвечаны Беларусі.